Я з радасцю вітаю ўсіх, хто зараз з таго боку экрану. Як вы ведаеце, мы кіруемся ў дарогу, каб адшукаць ацалелыя культурныя каштоўнасці. Сёння накірунак Любанскі раён. Туды і рушым наперад у мінулае. Да уже весна на колочку не брала, на сорочку. Да уже весна на полице не набрала. Вось і дабраліся да аднае з вёсак Любанскага раёна. Называецца яна Опчын. Тут нам абяцаюць паказаць масленіцу. Будзем ласавацца аладкамі і разам наталяцца відовішчамі. Да таго ж я абяцаю распавесці сёе-тое з мінулага паселішча. Да уже весна на припечку не набрала, на светочку. Да уже весна, дай на печи не набрала, я и на плечи. Да уже весна на колочку не набрала, на сорочку. Адна дзеўка крашы ўсіх, па прыбору лепш за ўсіх. Гей, лі, гей, да люлі, па прыбору лепш за ўсіх. Попробуем первый куплет. Давай не будем скакать, да, как будто ты едешь на коне. Ну а сёння мы збіраемся традыцыйна ў мінскай студыі. Мэта вернуцца ў часе і прасторы, каб паназіраць, як вясну гукаюць у Опчыне і яшчэ затым, як будуць працаваць над трансфармацыяй запісанай там песні аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк і спявак Валерый Каняхін. З ім найперш і знаёмімся. Валерый Каняхін, аўтар выканаўца, член Саюза музычных дзеячаў, сольную кар'еру распачаў у 2015 годзе. Выступае супольна з заслужанай артысткай Рэспублікі Беларусь Надзеяй Мікуліч і іншымі эстраднымі выканаўцамі. З'яўляецца пераможцам фестываля аўтарскай песні 2017. Весна прыйдзе, снег загіне, весна прыйдзе, снег загіне, вышэй сонца хадзіць стане. Промень ясны ўсюду кіне, промень ясны ўсюду кіне, рунь падыме на паляне. З гор пальюцца перевалы, з гор пальюцца перевалы, раскуюцца рэчкі шумам. Выйдзе з хаты стары малы, выйдзе з хаты стары малы, гаманліва дружным тлумам. Дзень добры, вясна, вясна красна, вясна красуначка, жаданая, чаканая. У-у-у! Прыйшла вясна, праясняецца пагода, бо вярнулася вясна. Усё чакае, што прырода страпянецца ада сна. Зямля дыхае, варушыцца, уздыхае пасля доўгага зімовага сну. У-у-у! І блішчыць зялёнай пражай маладая збажына. Вось цяпер ніхто не скажа, што спазнілася вясна. У-у-у! Гуляй, маслянка! Дарэчы, Опчын упершыню ўзгадваецца пад 1582 годам як вёска Слуцкага княства ў складзе Вялікага княства Літоўскага. Там пазначана, што князь Слуцкі Аляксандр Алелька адпісаў ярэміцкай раства Багародзічнай царкве тры валокі зямлі, на якой калі і кім невядома была пабудавана Свята-Георгіеўская царква. Маецца запіс ад 1803 года аб дазволе пакрыць Опчынскую царкву новым дахам, бо стары стаў непрыдатным. Добрый день, наша масленица годовая. Наша гостейка дорогая. Заходи у нашу сторонку. Агу вясна! Агу вясна! Чакаем цябе мы ўжо доўгую зімачку. Заходи, масленька, заходи, красненько. Наша масленица годовая, яна гостейка дорогая. Яна пешаю не ходит, все на кониках разъезжает. Каб коники были вороные, каб слуги были молодые. А мы маслянку прокатили, сыром голову набивали, поверх маслом поливали. Мы думали, масленица 7 недель. Застаецца ж масленкі один день. Запрашаем усіх на масленицу. Масленька, Масленька, вітаю вас! Маслена счастлива, расцягніся аж до Вялікадня. А мы масленку дожидали, до окенца поглядали, до окенца поглядали, гору сыром набивали, гору сыром набивали, сверху маслом поливали. От сыра гора сыра, от масла гора ясна. А мы масленку дожидали, до окенца поглядали. А пад Любанню мы з вами разам ладзім масленіцу, даўнішняе славянскае свята, якое захавалася нават пасля прыняцця хрысціянства. Гэта вясёлае і любімае ўсімі народнае гулянне, своеасаблівыя праводзіны зімы ў прадчуванні хуткага цяпла ды абуджэння наваколля. Вернемся туды акурат пасля таго, як паглядзім, ці ладзяцца справы ў Арцёма Кандрацюка ды Валерыя Каняхіна. Ну что, Валера, ты готов? Да. Поехали. По лужкам, лужкам, лужкам разливалася вода. Гей, ли, гей, да люли, разливалася вода. Вяленько. Бодрячком давай. С настроением. Праздник, масленица. Вот представь, что ты на празднике масленицы и ты поешь. Я только в голове держу, чтоб текст был правильный и мелодия. Давай насыщенней, с улыбкой, открытый звук. Поехали. Масленка, Масленка, прыходзьце да нас хуценька, з блінамі, салаткамі. Будам зіму праважаць, вясну красну сустракаць. А зараз пойдзем у чыстае поле, у шырокае раздолле. Будзем песні спяваць, будзем чучала зімы паліць, будзем весну сустракаць, будзем зіму праважаць. Вол бушуе, весну чуе, Вол бушуе, весну чуе, ворон краче, сыра хоче. Ворон краче, сыра хоче. Ворон краче, сыра хоче, девка плаче, замуж хоче. Не бушуй, воле, пойдешь в поле, не бушуй, воле, пойдешь в поле, пойдешь в поле, наорешься. Не крач, ворон, не крач, ворон, не крач, ворон, полетишь у поле, нажарешься. Згодна з апісаннем мінскай епархіі, новая драўляная царква ў Обчыне была пабудаваная ў лютым на могілках на сродкі прыхаджан. Могілкавая царква ў Обчыне праіснавала до 1933 года, калі яе разабралі на дровы і спалілі. Жанчынкі, а зараз давайте паглядзім, які ў нас лён в этом году вырасце. Давайте закінем лён на бярозу, ці далёка ён паляціць. Давайте поглядим. Давайте. Калі высока, то лён. Высокі, наверное, Чтоб был лён. высокий, стройный, чтоб не полеглый. Галавасты Ой, будзе. Будзе доўгі, да, які харошы, да. Пробуйте, дед, Тоненькі, да такі будзе. Повышей закидывайте. Закидайте. А мы масленку дожидали до окенца поглядать, до окенца поглядали, гору сыром набивать, гору сыром набивали, сверху маслом поливать. От сыра, гора сыра, от масла гора яс. А мы масленку дожидали, до окенца поглядали. Дарэчы, масленічныя абрады перайшлі за Уласа, у якога, як казалі, барада ў алеі. Нашыя продкі прымаўлялі: на Уласа бяры каўшом масла. Таму і зразумела, што бліны абавязковы атрыбут масленіцы. Яны мелі рытуальнае значэнне. Круглыя, румяныя, гарачыя ды з масліцам уяўлялі сабою сімвал сонца. А яшчэ была традыцыя, калі гаспадар рэзаў бліны крыж-накрыж, і кожны член сям'і браў сабе чвэрць, круціў трубачку і мачаў у тварог з разагрэтым сметанковым маслам. Давайте зазірнем у студыю, каб убачыць, якія змены адбываюцца тут з масленічнай песняй. Так, хорошо, стоп. Что сейчас? Только скажи, что сейчас. Давай еще запишем второй куплет, посмотри слова. Будет маленький опять проигрыш после этого. То, что По траве девки водят карагод. Что по той же по траве девки водят карагод. Эй, ли, эй, да люли, девки водят карагод. Эй, ли, эй, да люли, девки водят карагод. На сьогодні масленица, прилетела ластовица, да сидела на тылу, на колу, да кидала масло по кому, а кто купит, то тому. Одна девка скопила, в коробочку стопила, своего милого поила. Ты мой милый хоть до дна, я в тебе буду одна. А зараз мы задобрым зямельку, укрыем яе, чтоб яна была тепленькая, хутчэй раставала, даб сонейка поднимала вышэй и вышэй, да давала богатый урожай. А зараз мы павяжем грахі свае, каб яны згарэлі ў агні, якія накапіліся за зіму, каб усім было лагодна, добра, да каб жыццё было наше цудоўнае, да багатае, да ўраджай быў на добрае лета, да многа было многа ўсяго, як і з таго рога. Завязваем, жанчынкі, свае. Иди, зима, ты недоброй была. Морозила нас, усім не спрыяла, дули холодные ветры. Иди, зима, на сухий лес, иди в чистое поле. Недалёка ад вёскі Обчын Любанскага раёна было знойдзена старажытнае паселішча першабытнага чалавека. Усяго за 2 месяцы археолагамі была даследавана тэрыторыя ў 3000 квадратных метраў і выяўлена багата гістарычных артэфактаў. Як нам паведамілі, гэты гістарычны помнік быў вядомы яшчэ з пачатку 20 стагоддзя. Называўся ён Рачэнь па назве вёскі, што ў 2 кіламетрах ад Обчына. Існуе легенда, што па начах на гэтым месцы свецяцца маленькія агеньчыкі. Калі не спалохацца ды да іх наблізіцца, то яны пакажуць, дзе схаваны скарб. З гары з масленкай мой грэх, ты ідзі на сухі лес. Ідзі, зіма, да Кракава, была ты нам аднакава. Хай гарыць чучала, чучала нібытое тая зіма. Вол бушуе, весну чуе, вол бушуе, весну чуе, ворон краче, ракоче. Лужкам, лужкам, лужкам разлівалася вода. Эй, эй, да люлі, разлівалася вода, разлівалася вода, расстилалася трава. Эй, эй, да люлі, расстилалася трава. Добрый день, люди сталыя, хлопцы, малойцы удалыя. Дзякуй вам, што мяне прыгукалі, як жаданую госцю чакалі. Ясна, ясна, а што ты нам прынесла? А прынесла я вам теплое лето, ясные денечки, теплые дождечки. Ясна красна, что ты нам принесла? Молодым девочкам по веночку. Ясна красна, а что ты нам принесла? Молодым женкам по сыночку. Ясна красна, а что ты нам принесла? Старым бабкам по киечку. Ясна красна, а что ты нам принесла? Малым деткам по яечку. А малым хлопчикам по конику. Каб старым бабкам подпиратися, деткам нагулятися, ну а девочкам повенчатися. Вясна красна, у нас тут хлопец ёсць, малады, працавіты, зухаваты, але ж да гэтай пары не жанаты. І што ж ты яму прынесла? А чаму ж я не жанаты? Ці дзяўчыну прыгожую не знайшоў? Дык бяры ж любую прыгожую дзяўчыну. Ой, молодцы, не глупите. Лучше выкупы возьмите. Як ты такі незгаворлівы, дык вось табе калодка, ярмо, і насіць табе яе да той пары, пакуль не ажэнішся ты. А які там у цябе такі выкуп? Перники медовые, блины пуховые, цукерки каляровые. Тым, хто радзіўся, каб весяліўся, хто пасварыўся, каб памірыўся, каб ніколі рукавок не быў за ручнічок, каб ліхія людзі на зямлі не жылі, а добрыя і пад каменем разжываліся. Куды ветер вее, туды я хилюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, дай полягут спать, а я молоденькой с миленьким гулять. А я молоденькой с миленьким гулять. Усім вядома, на Масленіцу спальвалі пудзіла. Вогнішча абавязкова разводзілі на ўзвышшы. Попел раскідвалі па палях. Народ заклікаў вясну, лаяў Масленіцу, называў яе падманшчыцай, аб'ядалай, блінаедай і іншымі крыўднымі мянушкамі. Прыгаворвалі: «Алейная калядуха палізала яйцы, сыр і каравайцы». Усё запомнілі. Цяпер давайте пацікавімся справамі ў студыю гуказапісу. Я хочу во втором куплете в конце сделать остановку. И ты в этой остановке прокричишь одну фразу: «Красавицы прыгожи». Ну да, я с этого, гей да люли, мне так будет лучше. Да нет, ты просто говори. Хорошо, понял. Гей ли, гей да люли, красавицы прыгожи! Гей ли, гей да люли, красавицы прыгожи! Хорошо, все записали. Давай сейчас запишем отдельные атмосферные фразы. А у нас сегодня Масленица! Гуляем! Гей! Все, спасибо, Валера. Подходи сюда, будем слушать, что у нас получилось. Вось так правялі мы зіму на Любаншчыне. За гэты час радыкальныя змены адбыліся і з масленічнай песняй. Слухайце «Па лужкам, лужкам, лужкам» у выкананні Валерыя Каняхіна і вяртайцеся роўна праз тыдзень. Мы будзем гукаць вясну ў вёсцы Сямурацы Жыткавіцкага раёна. Так што далучайцеся. По лужкам, лужкам, лужкам разливалась вода. Гей, ли, гей, да люли, разливалась вода. Гей, ли, гей, да люли, разливалась вода. Разливалась вода, расстилалась трава. Гей, ли, гей, да люли, расстилалась трава. Гей, ли, гей, да люли, расстилалась трава. А у нас сегодня Масленица, прилетела ластовица, села, пала на жердочку, споведала нам весточку. Что по той же по траве девки водят карагод. Гей, ли, гей, да люли, девки водят карагод. Гей, ли, гей, да люли, девки водят карагод. Усе девки хороши, красавицы прыгожи. Гей, ли, гей, да люли, красавицы прыгожи. Гей, ли, гей, да люли, красавицы прыгожи. А у нас сегодня Масленица, прилетела ластовица, села, пала на жердочку, споведала нам весточку. А у нас сегодня Масленица, гуляем! Эй, опа! Одна девка краше усіх, по прибору ліпш за усіх. Гей,